Мы сустракаемся з Веранікай, вельмі прыгожая дзяўчына, якая з'яўляецца таксама арганізатарам гэтых дні моладзі, дапамагае. Вераніка, раскажы, калі ласка, цяжка працаваць тут, арганізоўваць гэтыя дні моладзі? Не цяжка, бо калі робіш гэта для Бога, гэта... Моладзь вас слухае? Калі вы што папросіце? Слухае, да. Ваша парафія маладая. Прыехала яшчэ больш моладзі. На твою думку, гэта добрае сведчанне веры моладзі? Хтосьці ўзмацуецца, знойдзе Бога, чуе Бога, напрыклад, нават у гэтых дамах, якія тут насупраць касцёла. Людзі, можа, не ходзяць у касцёл, яны маюць добрую магчымасць, скарыстаюцца, не скарыстаюцца. Я лічу, што дні моладзі у Беларусі гэта вельмі важная падзея ў жыцці кожнага маладога хрысціяніна, бо гэта яшчэ адзін шанс, праз гэтыя дні моладзі могуць кожная маладая душа адкрыцца на Бога, адкрыць свае сэрцы, прыблізіцца больш да Бога, і я лічу, што гэта вельмі добры прыклад для неверуючых людзей. Сергей, скажи, калі ласка, мне здаецца, што на гэтыя дні моладзі дзяўчат прыехала трохі болей, ніж хлопцаў. Так, мне тоже так здаецца, і я думаю, што гэта дзеля таго, што дзяўчаты болей так адкрытыя на Бога і болей часу могуць удзяліць таму, каб прыйсці да касцёла, памадліцца. Сергей, мы шукаем сёння праз увесь дзень адказу на пытанне, якая яна каталіцкая моладзь. Што бы ты мог бы сказаць на гэтую тэму? Якая яна каталіцкая моладзь? Ну, агульна каталіцкая моладзь – это вялікая такая супольнасць, дзе шмат людзей, которые адкрытыя на ўсіх і на каждага, гатовыя прыйсці на помач да каждай асобы. Нават не гледзячы на тое, які мае колер skóry albo dziewczyna, chłopiec. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. Nic nie wieje! Jezus jest Panem! Jezus jest Panem! Słyszy! Tylko Jezus jest Panem! Jezus jest Panem! On jest Panem ziemi tej! Скажи, калі ласка, якая яна, эта моладзь на твоих фотографіях? Ведаеце, калі я паступіла толькі ў вуз, я адразу адчула сябе вельмі пакінутая, але калі я прыйшла сюды, я зразумела, што вельмі шмат веруючай моладзі і што вельмі шмат каталіцкай моладзі, і яна заўсёды паўна гэтым духам і любоўю да Езуса. І гэтыя маладыя сердцы заўсёды хочуць быць разам. Уся моладзь пытаецца з'ехацца і заўсёды пабыць разам, каб адчуць гэты запал і напоўніцца на іншыя дні.